Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, мы собрались, как благословить образ Наисвятейшей Панны Марии. Гэты образ Наисвятейшей Панны Марии Ружанцовой будет нагадывать нам про непорывную сувязь, якая існує поміж Наисвятейшей Панной и Христом и Его Костелом. Матка Найсвятейшая, якая з'являється образом небачного Бога, есть так само образом, фигурой и прикладом Костела, образом, у яким Костел с радостью сузирає тое, чим сам хоче бути. Фігурой, у якої знаходить шлях, який веде до досконалого з'єднання з Христом, прикладом, на яким опирається Костел, обранниця Христа у виконанні своїх апостольських заданнів. Молимся, усемогутный, вечный Боже, мы прославляем Тебе, бо Ты учинил великое Наисвятейшей Богородицы, Панне Марии, выбравшей на Мати Твоего милованного Сына и нашего Збавцы, и она, благословленная между женщинами, поверила, что сполнится слово, сказанное ей: «По нам благослови этот образ». Каб ён нагадывал нам, что Мария, Мать Избавца, туляя нас материнской опекой и подтримливая на шляху до вечной айчины, да поможи нам на следующий приклад верно заховывать Твое Слово и праведным життем приводить до Христа наших ближних, які живе и володарить на веки вечные. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, Молись за нас, грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в годину смерти нашей. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, Благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, Теперь и в годину смерти нашей. Мати Божия, Ружанцовая у стовпцах, покорно дякуем Тебе за тое, что Ты щедро одорвала лаской и добродейство у слухаў Твоих, якія усхваляли Тебе у гэтым образе. Мы, слуги Твои, покорно просим, каб и теперь Ты не забывалася про нас. Моли за нас Твоего Сына, каб захаваў нас от граху и довел до вечного збавления. Опекуй наш край и верный Тебе люд, благослови семьям и захавай их у любови и супокои и единстве. О Мария, охини опекой нашу молодь, не дозволь ей сести с дороги правды, але захавай у веры и цнотливость, и о ласкавая, о литостивая, о солодкая Панна Мария. Амин. Песня. Разбернатку ты дала ружанец, грешным ёмлям обороны шанец. У Тебя думку мы шукаем,
Дорогие браты и сестры, подчас гэтай святой імшы я молюсь и прошу Бога у интенции ружанцового кола, ружи Маці Божай Шкаплернай. Так само молюся за ўсіх ахвярадаўцаў, за тых людзей, якія ахвяроўвалі свае сродкі на гэты абраз Найсвяцейшай Панны Марыі Ружанцовай, які праз многія стагоддзі копія гэтага абраза была ў нашым касцёле, да якой звярталіся нашыя вернікі нашага касцёла. Это наша традыцыя, якая вяртаецца, дарагія браты і сёстры, вяртаецца з небыцця. Мы ведаем, што той вобраз, які прывёз айцец Фабіян, ён такі самы, як гэты, знаходзіцца ў царкве святой Ганны сёння, і дзякуем Богу, што ён захаваўся, што Матка Божая Ружанцовая была з намі. Можа, нам, людзям, хацелася бы так, але не іначай, а Матка Божа абрала вось такі шлях, каб захаваць сваю прысутнасць сярод нас у нашым горадзе, бо паглядзім, як пан Езус, калі трэба было ўцякаць у Егіпет, выдавалася, што пан Езус заставіў святую зямлю, але яны зышлі ў Егіпет, каб вярнуцца назад. Можа, вось гэты Егіпет, які перажывае сёння той наш абраз, няхай Матка Найсвяцейшая, якую мы узнавілі, намалявалі, такі самы абраз будзе з намі таксама. Няхай будзе прабывае з намі, вось гэты Егіпет закончыўся. Таксама просім Божай ласкі, дароў Духа Святога, апекі Маці Божай, заступніцтва айца Фабіяна, здароўя для Міраслава Шымак з нагоды дня яго нараджэння. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу И вам, братья и сестры, что сгрешили имени, духом и словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя лень великая вина, тому прошу Найсвятейшую, за всюду Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помоліться за мене та Пана Бога нашого. Нехай змилуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся
помолимся. Боже наш Ойче, Ти учинив нас детьми светла, дякуючи ласці усиновления. Не допусти, каб нас огорнула темра неправедности, але да поможи, каб мы завсёды жили у светле Твоей правды. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить, у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги мудрости Соломона. Паколькі Бог не стварыў смерці, ён не цешыцца за згубы жывога, бо ён стварыў усё для жыцця. Стварэнні свету маюць у сябе здароўе. Няма ў іх знішчальнай атруты, ні валадарства памерлых на зямлі. Справядлівасць бессмяротна. Бог стварыў чалавека для несмяротнасці. Учыніў яго вобразам сваёй вечнасці. Але праз зайздрасць д'ябла у свет увайшла смерць. І зазнаюць яе тыя, хто мае з ім удзел. Гэта Слова Божае. Звеличу Тебе, Пане, бо Ты меня спалил. Звеличу Тебе, Пане, бо Ты меня спалил. Звеличу Тебе, Пане, бо Ты меня спалил. И не дозволи ворога моим потешаться с меня. Аня, добавил затхлани душу мою, Ты урадовал життя мое сярод тех, хто сиходить у моего. Звеличу Тебе, Пане, бо Ты меня спалил. Спевайте Пану вы ягония верная, памятайте про святость ягоную. Огнев Его триває і мгнення, а ласкавость Его все життя. Увечері приходить плач, а раніця й радость. Звеличу Тебе, Пане, бо Ты меня спалил. Почуй, Пане, и слідуйся надо мною, Пане, будь мне допомогой, а нарекання моє зам'янив на конец. Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Звеличу Тебе, Пане, бо Ты меня спалил. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринтянов. Браты, покольки вы переполнены всім, верою и словом, и познанием, и усялякой странностью, и любовью ваш до нас, то будьте переполнены гэтай лаской, бо ведайте в ласку нашего Пана Иисуса Христа, что Ён, хоть был богаты, стал бедный для вас, каб вы узбагатились ягоным убоством, бо не про тое гаворка, каб вы рабілі палёгку іншым, а себе пакідалі ва ўціску. Але, каб была роўнасць, цяпер ваш дастатак дапаможа іх нястачы, каб іх недастатак дапамог таксама вашай нястачы. Каб было роўнасць, як напісана,
Хто сабраў шмат, не меў лішку, і хто мала, не меў нястачы. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Наш Збавца Ісус Христос знищив смерть і освітлив крас Євангелія життя. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час, калі Езус ізноў пераправіўся ў чоўне на другі бераг, сабралася да яго мноства народу. А быў ён каля мора. І вось прыйшоў адзін з кіраўнікоў сінагогі па імені Яір, і, убачыўшы яго, упаў да ягоных ног і моцна прасіў, кажучы: «Дачушка моя памірае, прыйдзі, ускладзі на яе рукі, каб яна выздаравела і жыла». І пайшоў з ім Езус, і вялікі натоўп ішоў за ім, і ціснуліся да яго. А пэўная жанчына, якая хварэла на крывацёк 12 гадоў і шмат выцерпела ад многіх лекараў, патраціла на іх усю маёмасць сваю, аднак нішто не дапамагло, і ёй станавілася нават горш. Пачуўшы пра Езуса, яна падышла ў натоўпе ззаду і дакранулася да ягонай вопраткі, бо казала сама сабе: «Калі хаця б дакрануся да яго вопраткі, выздаравею». І адразу ж спыніўся ў яе крывацёк. І адчула яна ў целе, што выздаравела ад хваробы. Езус жа адразу, адчуўшы, што моц выйшла з яго, звярнуўся да народу і сказаў: «Хто дакрануўся да маей вопраткі?» І вучні ягоныя сказалі яму: «Ты бачыш, што народ ціснецца да цябе і пытаешся, хто дакрануўся да мяне». Але ён аглядаўся навокал, каб убачыць тую, якая зрабіла гэта. Жанчына ж спалохалася і задрыжэла, бо ведала, што сталася ёй. Яна падышла і упала перад ім і сказала яму усю праўду. Ён жа сказаў ёй: «Дачка, вера твая уратавала цябе. Ідзі ў супакой і будзь здаровая ад хваробы сваёй». Калі ён яшчэ гаварыў, прыйшлі ад кіраўніка сінагогі і сказалі: «Дачка твая памерла. Чаго ты яшчэ турбуеш настаўніка?» Але Езус, пачуўшы сказаныя словы, кажа кіраўніку сінагогі: «Не бойся, толькі вер». І не дазволіў нікому ісці за сабою, апрача Пятра, Якуба і Яна, брата Якуба. І прыйшоў ён у дом кіраўніка сінагогі, і ўбачыў мітусню, плач і вялікае галашэнне. І, увайшоўшы, сказаў ім: «Чаго мітусіцеся і плачаце? Дзіцё не памерла, але спіць». І смяяліся з яго. Але ён, выгнаўшы ўсіх, узяў з сабой бацьку і маці, дзіцяці і тых, хто быў з імі, і ўвайшоў туды, дзе было дзіцё. І, взяўшы дзіцё за руку, сказаў ёй: «Таліта кум», што значыць: «Дзяўчынка, табе кажу, устань». І адразу ж устала дзяўчынка і пачала хадзіць, а было ёй 12 гадоў. І замерлі ў вялікім здзіўленні. А ён сурова загадаў ім, каб ніхто пра гэта не ведаў, і сказаў, каб далі ёй есці. Гэта слова Пана. Слава Табе, Христе. Сядьце, калі ласка. Дорогие браты и сестры,
напэўна, Євангелля. Хацелася б адразу распачаць пра гісторыю маленькую, яшчэ раз нагадаць нам пра сённяшняе здарэнне ў нашым касцёле, але Євангелле, Божае Слово, на першым месцы. І мы павінны задумацца вось пра тое, што сёння сталася ў Євангелі, што нам касцёл даў магчымасць паслухаць Божае Слово і паразважаць над Божым Словом, якое прыгожае, напоўненае рознымі таямніцамі, не толькі таямніцамі, але такім духоўным вялікім сэнсам гэта Євангелля. Учора мы святкавалі урачыстасць святога Петра Апостала. Была магчымасць паразважаць пра касцёл каталіцкі, бо мы ведаем, што Пётр Апостал – гэта скала, на якой збудаваны касцёл Езуса Хрыста. І Христос сказаў, што брамы пякельныя не перамогуць. Ведаем, што касцёл – гэта містычнае цела Езуса Хрыста. Што значыць містычнае цела? Гэта значыць цела ягонае у тым, якім ён ёсць, цела уваскрослага Езуса Хрыста, у той вялікай таямніцы уваскрослага цела Хрыста. Мы гэта добра ведаем, гэта разумеем не толькі з катэхізмам, але молячыся і просячы Бога ласкі, разумення веры і яднання з Богам, мы гэта разумеем лепей і глыбей. Мы ведаем, што касцёл – гэта не толькі структура нейкая. Мы часта думаем і спутваем, што вось гэта структура, і для нас касцёл – гэта структура. І калі ідзём да пэўнай структуры, мы хочам атрымаць нешта ад той структуры. А структура – гэта людзі, дарагія браты і сёстры. Людзі, якія працуюць у гэтай структуры, але мы хочам атрымаць пэўныя ласкі. Так, у гэтай структуры ёсць кніга ласкі, якая называецца Святое Пісанне. І каб ведаць, што мы хочам, мы павінны ведаць гэтую кнігу ласк, Святое Пісанне, Євангелля. Ведаць, што нам гаворыць Езус Христос. Мы павінны зразумець гэта ўсё. То есть верай сваёй датыкнуцца да праўдаў, пра якія абвяшчае Езус Христос. Сёння для нас было абвешчана вось вялікая праўда Езуса, які аздараўляе. То есть бачым, што і сёння ў Євангеліі Христос заклікае да малітвы. То есть, каб пазнаць Езуса Христа, пазнаць тое, што ён хацеў збудаваць на апосталу Пятру, мы павінны датыкнуцца перш за ўсё да малітвы. З малітвай мы бачым, як два чалавека падыходзяць да Езуса, кожны па-свойму. Кіраўнік сінагогі прыходзіць і гаворыць: «Прыйдзі ка мне, калі ласка, і ускладзі рукі на маю дачку, каб яна выздаравела». Паглядзіце, які працэс цэлы. Езус не сказаў: «Не пайду, ідзі, дачка твая здарова». Не, ён ідзе. Яго запрасілі. Далей, бачым жанчына, якая хварэла многа. І аўтар Євангелія апісвае даволі падрабязна, што гэты свет ёй не дапамог, але мала што не дапамог, абабраў яшчэ гэты свет яе. То есть яна засталася з нічым, усю сваю маёмасць выдала на лячэнне сваё. І нішто не дапамагло. І гэты чалавек у цішыні, можа, думае, я не годны так, як кіраўнік сінагогі, бо ён мае сродкаў больш, грошай больш, можа, ён там будзе разлічвацца. Яна так можа падыходзіць. Я не ведаю, што яна думала перад тым, як датыкнуцца, але мы чытаем у Євангелі так, што яна меркавала. Ей было ўсё равно, я думаю, датыкнуўся. Ну, гэта ж мне ніхто не забароніць. Датыкнуўся толькі да вопраткі яго. Не да яго, але да вопраткі яго датыкнуўся. Да вопраткі датыкнуўся. І з вераю гэта ўчыніла. То есть малітва поўная веры. І дотык да Езуса Христа, да вопраткі. Яшчэ у касцёле тлумачаць вось гэта дотык да вопраткі, тлумачаць як той наш вялікі культ да ўсяго, што мела дачыненне Езуса Христа.
як згодна з традицією, туринська плащаниця, яка непосредственно датикала Єсуса Христа. Є так само велюн Святої Вероніки, хуста Святої Вероніки, яка заховалася, інші реліквії Єсуса Христа, непосредственно які мали відносини з дотиком з самим Єсусом Христом. Реліквії різних святих, так само, дорогі брати і сестри, про дотик, чому у нас було завжди цілування реліквії, дотик з вірою, не просто так, але дотик з вірою. Чому часами буває дотик з вірою до образа, ось там так само мені один чоловік оповідав, говорить, коли я подойду, дотикнуся до шати Твоєї, Єсус Христос, до образа Твоего, Єсу Христе, до образа, до Матки Божої дотикнуся, і дотик з вірою допомагає завжди. Так само допомагає. Я дотикнуся з вірою до Божого, можемо сказати, до Божого, до того, що зв'язано з Богом, але з Богом Найсвятейшая Панна Марія і всі святые, а перед усім Єсус Христос, Син Бога Живого, другая особа Найсвятейшей Троїці. Але, дорогі брати і сестри, костел якраз у тим, що це моя віра, це моя молитва і дотик Єсуса милосердного до мене. А затим ось виконується другая частка приказання любові, про яку каже Єсус Христос до другого чоловіка. Мог Єсус Христос сказати, я ж ведаю, хто ця жінка, що дотикнулася, я ж Син Бога, Син Божий, я ведаю все. Але Він захотів, щоб ця жінка перед людьми засвідчила ось про те, що зробилося після дотику з Богом, до Бога. І вона прийшла, упала на коліні, засвідчила, сказала, що сталося з нею. І бачимо, Єсус Христос поблагословив далі їй. Це було якби символ удячності Богу, але і свідчення другому чоловіку. Свідчення – це є так само символ милосердності до другого чоловіка нас. Тобто нас, ми, до яких дотикнувся Бог, ми свідчимо Бога, ми передаємо цю Божу милосердність далі до другого чоловіка, щоб цей чоловік засвідчив. Чому цуди, які відбувалися, завжди записувалися, і завжди були свідчення. Ми читаємо Євангелія, ми віримо, але свідчення нам допомагає так само. Ми узмацняємося у вірі і натхняємося свідченнями, які були до нас, наших братів і сестер. Ми натхняємося свідченнями, що тичить навіть цього образа Найсвятейшої Панни Марії. Дорогі брати і сестри, коли ми читаємо ті свідчення, зосталися записані свідчення, де говорилося, що цей образ на вас про тих людей, які недоброзичливо ставилися до нас, до католиків, говорили, образ, який вельми шанували католики у гэтым костелі, і сьогодні приходять, щоб ушанувати, пише візитатор уже тоді церкви, а перед гэтым бывшего нашего костела в 1878 году, образ Найсвятейшей Богородицы невідомої назви. Невідомої назви. Ми ведаємо її назву Матка Божа Ружанцова, яку приніс святий Фабіян до цього костела, яка стільки років знаходилася у гэтым костелі. Потім, після того, як костел згорів, як рука чоловіка піднялася на Божий храм, у гэты образ, Пан Бог уратаваў гэты образ. Гэты образ був перенесений у церкву, і так гэты образ заховався до сьогоднішнього дня, дорогі брати і сестри. Святий Фабіян калісьці заўсёды, куди би не їхав працювати, і коли ми читаємо його історію його подорожжя, як святий Павел Апостол. І він, як святий Павел Апостол, їздив по наших землях, навіть сюди його вигнали, сослали, можемо сказати, сюди. Бо там, може, не поміщався десь у тих структурах,
у структурах, які збудаваў чалавек, які называе часамі касцёл, путае пры гэтым. У тых структурах не памяшчаўся, ён прыехаў сюды, на край зямлі, ён прыехаў і прывёз абраз. Абраз той, які там знаходзіцца, але гэта точная копія гэтага абраза. Мне вельмі хацелася, каб ён прысутнічаў сярод нас, каб мы бачылі, каб мы глядзелі на яго, каб мы ведалі, што ён заўсёды знаходзіцца блізка Фабіяна. Я казаў некалькі дзён назад, Матка Божа, праз ружанец, гэта дарога да збаўлення. Нам шлях збаўлення пакажы, паказваюць ружанец, ружанцовую малітву, малітва, шлях збаўлення. Па гэтаму шляху збаўлення мы ідзём да неба. Мы ідзём да неба. Вось гэты шлях збаўлення быў прапанаваны нашым продкам тут, на нашай зямлі. І бачым, мы сёння праз 400 гадоў вяртаемся да гэтага шляха збаўлення. І яшчэ пераконваюся, што гэта адзіны сапраўдны шлях збаўлення. Малітва праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, ружанцовая малітва. Чытанне Святога Пісання і пазнанне Езуса Хрыста. Бо ў ружанцовых таямніцах мы разважаем над таямніцамі Езуса Хрыста. Гэта малыя псальмы, раней называўся ружанец. Малыя псальмы. Гэта значыць Святое Пісанне. У што мы павінны ўнікаць і што нас давядзе да збаўлення. Гэта адзінае. І бачым, калі мы паклонімся, калі Пан Езус выслухае ўсе нашыя просьбы, выслухоўвае, але трэба звярнуцца. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры. Вось гэта, можа, найважнейшае, што ёсць у нашым жыцці. Пагэтаму касцёл, хоць гэты будынак, гэта месца, якое адкрывае брамы нябесныя. Месца, дзе мы можам спажываць найсвяцейшае цела і кроў Хрыста. І мы, калі прыходзім да касцёла, мы не прыходзім да нейкай структуры. Мы перш за ўсё прыходзім да Езуса Хрыста. Мы не прыходзім да святара, да біскупа ці яшчэ. Мы прыходзім, каб стаць на калені перад Езусам Хрыстом. Калі хто не прыйшоў да касцёла праз Хрыста, той не прыйшоў, дзеля Хрыста той не прыйшоў. Так, гэта структура, якую ў нашым разуменні мы называем, яна дапамагае, як я ўжо сказаў, дапамагае праз святыя сакраманты, праз споведь. Дзе мы можам пачуць у іншым месцы «Я адпускаю табе грахі твае». Дзе мы пачуць можам у інным месцы цела Хрыста. Амен. Дзе мы пачуць можам у інным месцы, конечно, дома мы можам падчас намашчэння пачуць, і ад каго мы можам іншага пачуць, калі намашчваюць хворага чалавека, і мы ведаем, згодна з вучэннем святога Якуба апостала, хварэе хто сярод вас, паклічце святара намашчэння, святым алеем адпускаю, адпушчыце яму грахі. Нідзе, дзе мы можам пачуць, я тебе хрышчу ў імя Отца і Сына і Духа Святога. Вось, Христос, як бы, нашим прыходам узбагачае структуру, і структура нам дапамагае дайсці да збаўлення. Дапамагае. Вось, дарагія браты і сёстры, каб мы зразумелі, мы прыходзім сюды да дапамогай. Мы прыходзім сюды і бярэм гэтую дапамогу, каб дайсці да Бога. Но мы перш за ўсё ідзем да Бога. Вось касцёл у чым? У нашай веры, у нашай малітве, у нашым дзяленні нашай малітвай і міласэрнасцю, атрыманай ад Бога. У тым, што мы разам, мы не аддзельныя. І сёння святы Отец Францішак шмат гаворыць пра сінадальнасць. Адныя разумеюць, другія не разумеюць, трэція крытыкуюць, не крытыкуюць. Конечно, по-рознаму. Час пакажа, я заўсёды гавару. Час пакажа. Але далей і далей мы ўсё бачым, што кожны з нас, кожны веруючы чалавек, і касцёл, і усе мы, і ксёндз, і як тоже і вернік, мы ўсе патрэбныя адзін аднаму для чаго? Каб дайсці да збаўлення. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, единого Бога, Отца Божьего,
зійшов на небо, сядеть правобічний цар, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих. Его власть не буде конца. Верую в Духа Святого, Анна і Животворця, який зайця і сина походить, якому разом з зайцом і сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророків. Віру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один і прост для отпущения грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного, будучи в світі. Аминь. До Бога нашего Створителя с доверием узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, как все его верники здолели распознать миссию, якую им вызначил Бог. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за епископов нашей краины, как Бог одарил их всеми потребными ласками и у апостольских служений. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за керівників нашої країни, нашої держави, каб яны вели народ у будучыню, у добробыте и спокойствии. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших добродеев, каб сам Бог был для их нагороды за все учиненное добро. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за детей, які відпочивають на канікулах, каб яны знаходили час для зустрічі з Христом у молитві. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на гэтай Евхаристии, каб удел у Христовых таємницях допомагав нам бути щораз більш чулими на потреби інших і готовими пробачати тим, хто нас покривдив. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Прошу Бога Всемогутного і дякую за ласку ружанцових колаў і молитовных групаў нашай парафіі. Прошу за ружанцовае кола Маці Божай Шкаплернай, нехай Пан Бог благословляе іх. Малюся таксама за ўсіх ахвярадаўцаў нашай парафіі, асабліва за тых, хто стараліся ахвяраваць штосьці ахвяраваць сродкі на выкананне гэтага абраза. Нехай Пан Бог благословляе кожнага. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Божай ласки, даров Духа Святого, опеки Маці Божай і заступництва отца Фабіяна, здоров'я для Мирослава Шимак з нагоди дня народження. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молюся і прошу Бога, святло Духа Святого і заступництва Маці Божої Ружанцової, Духа Святого прошу для тих людей, від кого залежить спинення війни, особливо війни в Україні. Тебе просим. Молюся за всіх несправедливо осуджених, особливо святаров, прошу Божої ласки для їх сили, моці, духа. Нехай Пан Бог дасть їм своє благословення в терпінні. Молюся так само і прошу за людей, які осуджають другого чоловіка несправедливо. Нехай сойдуть со шляху несправедливости на добрую дорогу избавления. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутный Боже, от Тебе походит всякое добро, умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнавцами Твоего имя, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. Свирай, надеяй,
браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийняв вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Боже наш Отче, Ты просвятые сакраменты здесняешь справу збавления, учини, каб наше служение было годным ахвяры, якую мы Тебе складаем праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Нам это и справедливо. За правди годно это и справедливо, слушно и збагавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче всемогутний вечний Божа, праз Христа Пана нашого. Бо Он з літості до грешного чоловецтва народився з Панни Марії. Праз свою муку на крижи вызволил нас от вечной смерти, а праз свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами, арханёлами, с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом з ними вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полны хвалы Твоей. Осанна вышиня, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна вышиня. Саправди Боже, Ти святий, криниця всілякої святості. Тому в єдності з усім Костьолом перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутний Боже, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламаў и раздаваў своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вечеры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таемница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твою присягу. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, даруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления.
Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одном. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу. І дозволим убачить світло обличчя Твоего, просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вечним у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрад веку подобались Тебе, каб зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, о едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празу все веки вечные. Памятаючи избавенные заповеди Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, а допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой и надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, а Ти увійшов до мене.
але скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Благослови душа моя Пана и все нутро мое, имя Его святое. И дай смажитку, уяки укрыты, земли и неба, и
помолимся. Пане наш Боже, нехай оживить нас святая ахвяра, якую мы склали, приняли, каб назавсёды з'єднаться с Тобою любові. Мы приносим плоды, які застаються навеки праз Христа, Пана нашого. Аминь. Святий Архангеле Михайле, Держи нас в змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасок злого. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, Моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духів, які на злу душу псують по світі. сядьте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, 2 липня у авторок у Мінсько-Могилівській архідіацезі урочистость Маті Божої Будславської. 3 липня середа свята святого Томаша Апостола. Урочистості Будславські відбудуться 5-6 липня. Будславський фест. Организовывается поездка у нас з нашей парафії, отказная пані Людмила Валіцька. У супольності вайбером будуть так само інші повідомлення, можна, хто жадає поїхати, поцікавитися. У понеділок і четвер святая мша буде у 9 часов раніці, у авторок, середу і п'ятницю у 19 вечора, у суботу у 9:19. У неділю святая мша, як завсёды. Я хочу так само звернути увагу і виказую щиру вдячність за ахвяравання, яке ви даєте на праці, по добропорядкуванню костьола. Але так само дякую вам за те ахвяравання на образ Маті Божої Ружанцової. По моєму заклику Ружі постаралися по своїй магчимості так само дапамагчы ў гэтай справе, у справе образа. І Ружа Маці Божої Шкаплернай, якая ахвяравала 400 рублёў, Вострабрамскай так само 400 рублёў. Ружа безаганнага зачацця Панны Марыі 400 рублёў, Ружа Айца Фабіяна 400, Ружа Маці Божої з Люр 340, Ружа Маці Божої Суцяшэння 400, Ружа Святой Тереси Дитятка Езус 500 рублёў, Ружа Маці Божої Шкаплернай 400, і було отдельне ахвяравання Буцько АВ, написано 20 рублёў. Агулам выйшла 3260 рублёў. Гэта ахвяраванні парафіі, хто хацеў ахвяраваць Ружы, я звяртаўся для Ружаў, можа хто хацеў больш. Кошт усяго образа, я плаціў такой у других грашах троху, быў $1500, і яшчэ попросили мяне 200 евро за гэтую раму на гэты образ. У суме на беларускія рублі выходзіў кошт 5480 рублёў. Гэта кошт гэтага образа, які мы заплатили для выканаўцаў гэтага образа. Каб ведалі таксама. Дарагія, што тычыць яшчэ нашых прац, якія мы будзем рабіць, я вам хотел бы сказать коротко. Мы дали задаток у сумме $5000 на ганок, на крыльцо, на плитку, гранитную плитку, яка буде положена на крыльцо, треба зробити крыльцо. Агульная сума, агульний кошт $15680 треба віддати. Це вельми дорога і коштовна імпреза. Я яшчэ так попрошу моих ахвярадаўцаў, мы яшчэ дадим третью часть. Яны, я думаю, положить. Я думаю, зробим, это не проблема. Есть люди, которые жадаюць ахвяраваць. Это першае. Другое, я бы вас шчыра таксама попросил бы яшчэ одну такую ахвяраванне, невялічкае. Нам вельми тяжко подниматься, особенно когда приходим до Святой Коммунии, так называемые баляски. Я учора размаўляў з кавалём, мы зробім іх металічныя, прыгожыя баляски.
Тут будет, так, есть такая пригожая задума, проект. Это тут баляцкие будут, так само тут вот дети сидят, министранты, которые не звалился, так я всегда глядываю, так и мне сердце становится одразу, як шургане кресла, одразу мне опа, аж подскакиваю в этот самый. Поэтому вот это так само баляцки треба. Уся сума, они мне сказали, больше-меньше около $3000. Уся сума, уся этих баляцков кованых, усех. Але я попросил их сразу зробить ось тут напереди баляцки, сколько, ну, выйдя, и он мне сказал, завтра, послезавтра посчитає, дасть это самое, я там повинен дать ему певний задаток на эти баляцки. Ну, я думаю, мне треба задатку где-то дать ему долларов 500, у сенсі таким 10, ну, 1000, там, 1500 рублів треба дать буде этого задатку, нехай робить, нехай кує. И ось эти баляцки тут были зроблены, а потом так само их эти баляцки зробим. Это уже мы сами. Коли я попросил там ахвярадавцев певных на крыльцо, то я попрошу вас, как парафия причинилась до этих балясок. Это такое наше. Ну и далее будем робить так само алтарь. И так само есть згода, допомога на той, как выраб этого алтара. Поэтому я думаю, что до консекрації костела, яка відбудеться 31 жнивня, ми більш-менш внутрішній від зробимо костела, щось будемо робити знешне, будемо старатися. Ну, не головне зробити, це сама дорогая ось ця праця, ось це крильцо, це ганок, вход, це саме дорогое, а там уже по мелочи будем потихоньку робить сами. Вот, это что тычить, я вам разложил это все такие больш-менш наши працы, які нам треба зробити, які ось, ну, вельми треба. Остальные будем так потроху добро упорядковать наш костел, але бо тут я вельми так, знаете, завсёды тоже мне болюче глядеть, як старейші особливо, ну, вони хочуть ухленчить, ну, що зробиш, жизнь така, що тяжко встати, я вже сам на це практикую, на себе там, це саме. Хочеться ухленчить більше, а ще як старейші становиться, і стояв би на коленях, але ж устать потім з цих коленів тяжковато. Вот, поэтому так хотелось бы этой каббаляски были, бо найсвятейший сакрамент все ж таки принимаем тело Христа. Так само хочу, звертаю насчет раскопок. Я говорю насчет раскопок, это все усилие. Але я тут на 2 недельки, может, чуть больше отлучусь. Я сказал, без меня не копать. Вдруг найдете что-нибудь, и я не буду бачить. Это знаете. А вы еще не так выкопают что-нибудь. Вот, ну, я не могу не допильновать это все. Ну, мушу глядеть. Понимаете, что он говорит, сфотографирую. Говорю, себе на фотографию на лоб повесь. Я хочу бачить, как это будет все робиться. Поэтому мы решили, я вернусь и будем копать тогда. Вот, такие справы. То я уже тут не ведал, что робить, как начать, але вирішив, что лепей почекать хвилинку. Ну, 6 номер часописа Аве Мария у нас есть. Есть порядок интронизации на Святейшее Сердце Иисуса у семьи. Раю набыть этот часопис. Интронизация сердца Иисуса, дорогие. Но мы будем, я уже предсказывал, что будем вот эти наведывания, так называемые колядные наведывания этого года, больше душпасторские наведывания. Я буду стараться в каждую семью прийти, помолиться, сделать интронизацию Найсвятейшего Сердца Иисуса у семью. Ну, трохи довжей буду ходить, начну у ноябре, у листопаде, закончу у наступном листопаде. Ничего страшного. Это пройдусь, вот, а что? Это же нормальное явление, треба с людьми всеми споткаться. Але со всеми интронизируем у всех. Этот, как бы вся семья была, не так телевизор глядеть, бо он православный, ничего страшного. Ну, я не знаю, якой веры, может, такой сатанистской веры, ну, уже тогда не буду приглашать. А так остальные, что связано с Христом, не маратунку. Так, вот это, коли ласка, раю набыть часописа, как ведать, как проходить это все, как уларкую с часами часопис «Диалог», наша вера, купляйте, коли ласка, часописы, и друкуются для нас. Это основные объявы. Сегодня опошний день черцового набоженства. Коли кто жадає остаться, помолимся, черцовое набоженство зараз.
Але калі хто не мае часу, атрымайце Божае благаслаўленне, хай Пан Бог вам благаслаўляе на гэты тыдзень і на жыццё. Пан з вами. и с Духом Твоим. Няхай вас благословляє Бог усемогутний, і Отець, і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо, Пане. Уста
Езу тихий и покорный сердцем. Учини сердце наши, да Твоего подобными. Молимся, всемогутный, вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и веру, яку Он складает Тебе за нас грешных. Змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй ему ім'я Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе владарить на веки вечные. О Єзу, наимилейший откупителю роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшему серцю Твоему, кабы ще боль з'єднатися з Тобою. Многие, зачем не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу, наиласкавши, и притули всіх до святого серця Своего. Володаром будь там, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступили от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, как як на пути вернулись явны в батьковский дом и не сгинули от нестачи и голоду. Будь володаром для тих, хто помилково ці празня згоду одлучився от Тебе, приведи їх до пристанку правди единства веры. Каб хутко настала одна учарня один пастир, а дари костел Твой беспечной свободой, дай усім народам супокой и згоду, учини, каб на всей земле от краю до края один узносився голос. Хвала Божьему сердцу, Раз якое пришло для нас избавление, Яму хвала и пошана навеки. Аминь. таямницу сакрамента, Восхваляймо широ всеми, тратить на здоровье право, Боже новый заповедь, что нам розум не тлумачить, свято веры принеси, Богу вечному Тройце, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, Давцу вечного святла. Аминь. Молимся, Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам вспомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, и живешь владаришь на веки вечные.
Благословляй жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара, слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь.